І вырашылі яны ноч правесці разам у лесе. І яшчэ піць, гуляць, бо яшчэ не досыць было для іхняй душы. І сэрца іх пасля бойкі з лемпартам прасіла віна. І расклалі яны вогнішча ў лесе запаветным і пачалі піць. А цемра стала такая, калі знік месяц, што адыдзі далей ад вогнішча і не пабачыш пальца на руцэ. Узялі яны бочкі віна, што прывёз Раман, і пілі, забаўляліся, і ніхто не ведаў, што віно тое было атручанае. Толькі Раман, Варона і Дубатоўк загадзя сябе да тае атруты прывучылі. І ўсе пілі, толькі кароль Стах піў мала. «Пачакай, Раман, што ты робіш, Раман? За зямлю сваю хацеў косткі свае скласці гэты чалавек. Што ж ты, Божае наканаванне, сабою замяніць хочаш? Панства свайго табе шкода, а ці падумаў ты, што топчуць волю народа твайго, мову і веру яго, душу яго? Не думаеш ты пра гэта? Зайздрасць і славалюбства ў сэрцы тваім?» І так яны пілі, пакуль не сталі ў людзей з палявання караля Стаха закрывацца вочы. Але кароль усё казаў, якімі шчаслівымі ён зробіць усіх, калі сядзе на трон дзедзіч сваіх. І тады пан Раман узяў свой корт, узяў яго за рукаяць аберуч і падышоў да караля Стаха са спіны, узнёс корт над яго галавою і пасля апусціў гэты корт вастрыём на патыліцу караля Стаха. Той клюнуў носам, пасля ўзняў галаву, паглядзеў у вочы Раману, і твар яго, заліты крывёю, быў як лямант жахлівы да Бога аб помсце. «Што ж ты зрабіў? Ты ж пабрацім мой, браце!» А пасля, намагаючыся ўстаць, крыкнуў: «Многіх людзей пазбавіў ты зараз шчасця. Нашто прадаў ты свой народ, адступнік?» Раман другі раз ударыў яго мячом, і той упаў.